Літаратурны і не толькі свет краіны скаланула чарговая прэмія імя Ежы Гідройце, якая дасталася сёлета Уладзіміру Арлову за кнігі «Танцы над горадам». Найбуйнейшая незалежная літаратурная ўзнагарода уручаецца ў 7-й раз. Александра Дорская. Сёлета ўпершыню фундатарамі прэміі Гідройца сталі беларускія бізнесоўцы, і прыз павялічыўся з 5 да амаль 7,5 тысячаў еўраў. Пераможца Уладзімір Арлоў, паэт і аўтар гістарычных бестселераў. «Танцы над горадам» – першая ягоная мастацкая проза пасля 10гадовага перапынку. Гэта містычныя вандроўкі паміж тым ды іншым светам. Гэтыя аповесці сапраўды злучаныя такім містычным струменем, і у гэтых аповесцях я вяртаюся да сябе самога, узору памежжа 20 і 21 стагоддзя, калі, скажам, быў напісаны мой крэвіц ментолавым пахам. Інтрыга, якая ператварылася ў зацягнуты жарт. Ці атрымае прэмію Альгерд Бахарэвіч, які выходзіць у фінал ужо 4-й раз. Здаецца, сёлета ўсё магло скласціся. Бахарэвіч напісаў самую вялікую кнігу. 900-старонкавы раман «Сабакі Еўропы» – гэта фактычна 6 пераплеценых паміж сабою гісторыяў. Але зноў толькі другое месца. Ситуация, когда частка справедливости задовольняется, а частка несправедливости болит. Бо не мог не выиграть Владимир Орлов. Разом с тым кожнаму прикра, что не выиграл Альгерд Бахарэвіч. Да? Як гэта пагадзіць у сабе, я не ведаю. Шмат хто з літаратараў падтрымаў Бахарэвіча, выказаўшы ў соцсетках меркаванне, што прэмія Гідройца даўно ўручаецца не за найлепшую кнігу года, а за агульныя заслугі. Сам Альгерд Бахарэвіч на ўручэнне не прыйшоў, дыплом атрымлівала ягоная дачка Ульяна. У каментарах медыям ён распавёў, што надалей браць удзел у гідройцаўскай гонцы не збіраецца. Александра Дорская, Белсат. І застанемся ў літаратурным рэчышчы. Усе з нецярплівасцю чакалі, калі ж ужо сціплы і далікатны ў жыцці, але такі востры на словы блогер і публіцыст Стась Карпаў прэзентуе зборнік сваіх вершаў. Нарэшце гэты час настаў. Усе з нецярпеннем чакалі, калі ж ужо гэты сціплы ў жыцці, але востры на слова блогер і публіцыст Стась Карпаў прэзентуе зборнік сваёй паэзіі. Нарэшце гэты час настаў. Цёплая і лямпавая атмасфера пад песні НРМ Касі Камоцкай. Блогер святкуе свае першыя 10 по 50. Роўна 500 асобнікаў паэзіі Карпава пабачылі свет. Я зрабіў кнігу так, як я хацеў, з тымі людзьмі, з якімі я хацеў. Мой настаўнік беларускай мовы быў моим рэдактарам, і Воля Гардзічык пасля таксама. Мой бацька маляваў мае ілюстрацыі для маёй кнігі. Літаратары згодна адзначаюць, эпатажнага Карпава ў вершах не пазнаць. Мы бачым нервы, згустак энергії, холерычны тэмперамент, але мы бачым гэта у адстароненасці классичной формы. Все стихи, которые он пишет, они, конечно, очень контрастные по отношению к его публицистике, потому что как поэт он совершенно другой. Он демонстрирует другие качества и другие душевные состояния. Ён хутка ловіць вельмі важныя для грамадства тэмы і хутка на іх рэагуе. Паэзія Карпава – тонкая лірыка, але і своеасаблівы маніфест, бескампрамісная, шчырая размова пра нас усіх. Набыць зборнік паэта можна ў сталічнай акадэмкнізе. Будуць і прэзентацыі ў іншых гарадах. Тацяна Ўласенка, Белсат. Вельмі важным для нашых продкаў было адзначыць пераход ад палявых працаў да працаў хатніх. Прыход халадоў і знікнення сонца падводзілі пэўную мяжу, і каб адзначыць пераход да чагосьці новага, беларусы праводзілі абрад жаніцьбы коміна, які рэканструявалі некалькі дзясяткаў маладзёнаў у філіяле Веткаўскага музея ў Гомлі. Для беларусаў спрадвеку быў важны культ агню. Таму распачынаў абрад гурт дзяўчат і жанчын, што ва ўпрыгожаным гарбузе з кветкамі заносілі ў хату запаленую на вуліцы свечку. Менавіта ад яе першы раз і запальвалі комін, які ўсю зіму будзе асвятляць хату. Але ў гэтага абраду была і яшчэ адна надзвычай важная функцыя. Бо вечоркі не толькі для того, каб працаваць там, а яшчэ это вельмі важны перыяд для моладзі зазнаёміцца, каб ужо пасля калядаў згуляць вяселле. Таму і тут імітацыя
это женитьба Коміна. Тобто такий зачин на веселье, который уже подался. И ось этот период вечора, все будут знайомиться, спевать, танцевать, хлопцы глядеть, хто як там працує, дівчата, яка больш спрытная. Адсюль і адзін з абрадавых момантаў – абсыпанне зернем коміна. Гэта своеасаблівае зычэнне пладавітасці, як гэтай хаце ў працы, гэтак і будучым сем'ям. Як працяг абраду, некалькі дзясяткаў гомельцаў танчылі па чарзе кракавяк, польку, падэспань ды карапет. Дзякуючы гомельскай талацэ і школцы бытавога танца традыцыя атрымала жывы працяг. Гомельскі філіял Веткаўскага музею плануе працягнуць серыю этнавечарынаў. Таму аматараў беларускай культуры чакаюць вячоркі, прысвечаныя беларускаму вяселлю, калядам, стрэчанню ды іншым абрадам, на якіх можна будзе не толькі навучыцца чамусьці новаму, але і пазнаёміцца з новымі сябрамі. І хто ведае, можа і сустрэць каханне. Олег Рудавусаў, Белсат. Важныя дэталі Другой сусветнай вайны, напрыклад, дату яе пачатку, можна уведваць не толькі з падручнікаў, а і з дапамогай фотаздымкаў. Выставу «Другая сусветная вайна» на здымках з архіва Ігора Мельнікава прадставіў Гарадзенскі цэнтр гарадскога жыцця. Гісторык-даследчык Ігор Мельнікаў гадамі збіраў здымкі, зробленыя польскімі, нямецкімі і савецкімі жаўнерамі ў перыяд з 1939 па 1945 і прадстаўляе іх публіцы ўпершыню. Калі я бачу гэта несавецкае жыццё беларусаў, вось тут мяне гэта вельмі зацікавіла. Я лічу, што гэты матэрыял варта зрабіць даступным, зразумелым ўсёй Беларусі сённяшняй. Бо так, напрыклад, і таксама і ў заходніх абласцях Беларусі не кожны малады чалавек разумее, ведае гэтую гісторыю. Чаму дзед быў у польскім мундзіры, чаму ён ваяваў супраць нацыстаў не з 22 чэрвеня 41 года, а з 1 верасня 39 года, і што ў Берасці абаранялася, напрыклад, крэпасць з першага дня. На здымках беларусы жаўнеры арміі Андерсана Монте-Касіна і байцы чырвонай арміі побач са зрынутым рэйхстагам у Берліне. Экспазіцыя не абцяжараная ідэалогіяй і імкнецца да праўды. Вайна, як яна ёсць, суворая, жорсткая. Частку здымкаў гісторык набыў на аўкцыёнах, іншыя ж знаходзіў у прыватных архівах. Мельнікаў настойвае, вайна для беларусаў пачалася не ў чэрвені 41-га, а ў верасні 39-га, што і даводзяць здымкі. Пабачыць выставу ў Гарадзенскім цэнтры гарадскога жыцця можна да 28 кастрычніка. А ўвосень Ігор Мельнікаў плануе выдаць фотоальбом з большай колькасцю здымкаў. Цягам 20 дзён на платформе «Улей Бай» можна падтрымаць выданне гэтага альбому. І вернемся да навінаў літаратурных, якія на гэтым тыдні проста першае месца бяруць. Да свайго першага зборніку вершаў Алесь Замкоўскі ішоў 15 год. Надоечы ў Віцебску прайшла прэзентацыя кнігі кіраўніка літаратурна-драматычнай часткі тэатру імя Якуба Коласа, распавядае Віктар Старавойтаў. Назва зборніку «Наступны прыпынак» не выпадковая. Яна звязана з першай публікацыяй Алеся ў часопісе «Маладосць», у якой былі словы «Мой прыпынак наступны». А чытаючы кнігу, можна пабачыць, як змяняўся і сталеў сам аўтар. Адчуванні, які былі ў юнацтве, маладосці, калі ты ўвесь падзвержаны такім уражанню адчуванню, яны бы застаюцца там. А з дарослым жыццём свядомасць прыходзіць да цябе больш моцная, і ты свядома бачыш гэты свет, і тады ўжо аналізуеш. Алесь Замкоўскі працуе ў тэатры імя Якуба Коласа, кіраўніком літаратурна-драматычнай часткі. Але хоча паспрабаваць сябе і ў якасці драматурга, бо тэатральная атмасфера паштурхоўвае да гэтага. Як чалавек і як паэт, ён проста неверагодны, і ён такім жа неверагодным застаўся. Ён мяне захапіў і натхніў, і я спадзяюся, што ягоная кніга будзе натхняць і іншых таксама. Падсвядомая лірычнасць, няспынны пошук новага і асабісты журналісцкі досвед, як тры асновы творчасці Замкоўскага. Віктар Старавойтаў, Белсат.